Прывітанне! Сёння будзе кароткі фантастычны аповед пад назвай «Дом на зямлі». Аўтарка Ася Беларуска. Па пуці на зямлю з руднікоў пад паверхняй Міранды Барыслаў прышвартаваў свой балкер у грузавым порце на арбіце Цереры, што ў поясе астэроідаў. Ён перасеў на пасажырскую платформу, і тая хутка даімчала да паверхні карлікавай планеты. Ужо больш за стагоддзе тут знаходзіцца самы вялізны ў сонечнай сістэме забаўляльны комплекс пад назвай «Горад весялосці». Барыслаў не любіў гэтае месца, больш таго, яно падавалася яму зусім нерадасным. Адчай, нуда, страх, журба, разгубленасць і боль хаваліся за фальшывай весялосцю мясцовых працаўнікоў, гасцей і заўсёднікаў. І менавіта тут, як нідзе ў сістэме, Барыслаў адчуваў мяркотнае пачуццё адзіноты. Платформа павольна апусцілася на пасадачную пляцоўку касмадрома. Вялізныя шчупы абхапілі пасадачны модуль і разам з ім паглыбіліся ў нетры астэроіда. Група маладых пасажыраў, пакінуўшы свае месцы, нецярпліва таўклася перад дзвярыма, над якімі пагрозліва гарэла чырвоная лямпачка, забараняючы выхад. Хлопцы гарланілі, кпілі адзін з аднаго, грукалі ў дзверы і адпускалі дурныя жарты ў адрас пілота, сістэмы бяспекі і ўсіх тых, хто не пускае моладзь весяліцца. На іх галовы ліўся штучны голас, які ўпарта дэкламаваў правілы паводзін падчас перахода, што выклікала ў маладзёнаў новыя хвалі жартаў і рогату. Барыславу не трэба было глядзець на лямпачку ці слухаць голас. Трымаючыся рукой за металічны поручань, ён адчуваў тычкі ад таго, як шчупы, паварочваючы платформу, неабходны стан спыняюцца. А па нагах нават скрозь тоўстую падэшву білі струменчыкі вібрацыі, якія суправаджалі працу нябачных гасцям вялізных насосаў, што нагняталі паветра ў пераходны шлюз і раўнялі ціск. Усё сціхла, і загарэлася зялёная лямпачка, следам за каторай плаўна і амаль урачыста дзверы раз'ехаліся ў бакі. Тухлае паветра са смакам іржы рэзка біла ў нос. Барыслаў зморшчыўся і пакрочыў следам за астатнімі пасажырамі. Доўгі калідор з цьмяным асвятленнем нарэшце вывеў яго да круглай пляцоўкі. Тут гасцей сустракалі яскравыя рэклямныя экраны, якія заклікалі пайсці ў залю ігральных аўтаматаў, ці за сталы для гульні ў карты, ці адчуць сябе на сапраўднай вайне з дапамогай VR-акуляраў. Сотні рэстаранаў, бараў і цэнтраў жаночай ласкі запрашалі завітаць і адчуць смак сапраўднага жыцця, сапраўднай весялосці. Барыслаў прымружыўся ад яркага разнакаляровага святла і хуткім крокам папрамаваў у сектар бараў і рэстаранаў. Падыходзячы да неабходнай яму дзвярэй, ён на хвіліну затрымаўся. Пакуль яшчэ не позна, можна развярнуцца і пайсці прэч. Пакуль яшчэ не позна. Навошта ён прыехаў сюды, у месца, якое заўсёды старанна пазбягаў? Ён прыехаў на яе заклік. Прыехаў, бо тыдзень таму яна напісала да яго. Яна заклікала. Яна, невысокая танцоўшчыца з упартымі рудымі кудзеркамі. Яна, што прабралася ў ягоныя думкі і пачуцці, пад скуру і ў самае сэрца. Яна, тая, што клялася ў спрадвечным каханні, але год таму збегла ад Браніслава з маладым багацеем, які паабяцаў здзейсніць усе мары дзяўчыны. Яна паклікала, і ён прыляцеў. Але яшчэ было не позна, казаў сабе Браніслаў. Дзверы яшчэ не адчынены, вочы яшчэ не трапілі ў палон яе хараства, і сэрца, яшчэ пакрытае вэлюмам старога болю, можа супраціўляцца. Можна пайсці і ніколі не вяртацца. У спіну хтосьці моцна гакнуў кулаком. З левага боку з'явіўся твар, скажоны здзеклівай усмешкай. Другі твар, што праплываў побач з першым, сказаў нешта, ад чаго рот шырока раскрыўся, а вочы звузіліся ў маленькія коскі. Ён смяяўся. Мужчыны штурхнулі дзверы рэстарана і схаваліся ў святле пражэктараў, якія залівалі сцэну. А там, у ружова-белым дажджы фатонаў, танцавала яна. Гнуткі стан круціўся і згібаўся ў самых неймаверных позах. Кудзеркі, крыху прыўзнятыя над галавой праз нізкі ўзровень гравітацыйнага прыцягнення на Цереры, падскоквалі, круціліся і разляталіся ў паветры прыгожымі хвалямі. За адзін кароткі міг, пакуль дзверы яшчэ не паспелі зачыніцца, яна зноў завалодала ім. Барыслаў бязвольна пацягнуўся ўнутр. Ён заняў месца ў бары і замовіў напою.
Святло мігацела ў такт музыкі. Вібрацыі ад нізкачастотных гукаў прабіраліся ў Браніслава скрозь падэшвы ботаў, барную стойку, на якой ляжалі рукі, і кілішак, які ён падносіў да вуснаў. Вочы неадрыўна глядзелі на яе, а сэрца аблівалася новай радасцю і старым болем. «Жанна!» – заварушыў вуснамі Барыслаў. «Жанна! Жанна!» Барыславу падабалася вымаўляць яе імя. Падабалася тое, як вібрыруе гартань ад яскравага гука «А», як шыпіць на зубах літара «Ж» і як казытае язык на саглотку працяжныя «Н». «Жанна!» Выступ скончыўся. Жанна знікла ў змроку куліс, пераапранулася, змыла майкап, прыбегла да Барыслава і кінулася яму на плечы. Шпаркая, лёгкая, жвавая, са сваімі доўгімі кудзеркамі, яна быццам зусім не змянілася. «Я вельмі радая бачыць цябе. Як добра, што ты прыляцеў, як ты жывеш. Чаму ты не пісаў мне нічога?» – спытала яна хуткімі рухамі пальцаў і рук. Барыслаў здзівіўся. Няўжо яна не разумее, чаму? Ці яна забылася, як год таму кінула яго? Ён раззлаваўся, сціснуў кулакі і адхіліўся назад. «Навошта ты паклікала мяне?» – спытаў ён проста. Жанна закусіла вусны і апусціла вочы. Кароткае імгненне яна быццам вагалася, але нарэшце адказала. «Мне патрэбная твая дапамога, разумееш?» Яна спынілася, далоні бязвольна абвіслі, а плечы задрыжалі ў бязгучным плачы. Цяжкі боль, які яна доўгі час хавала ў глыбіні свайго сэрца, праліўся нарэшце дажджом збавіцелем. Барыслаў чакаў. Ён застыў, нават не міргаў і чакаў. Жанна супакоілася, цурвэткай прамакнула слёзы і паглядзела ў цёплыя вочы Барыслава, якія ўсё яшчэ глядзелі на яе з каханнем. «А дзе той?» – спытаў ён раптам. «Яго больш не існуе ў маём жыцці». Крыўда прабегла па яе вуснах. Барыслаў кіўнуў галавой, памысліў крыху, цяжка ўздыхнуў. Рукі яго хуткімі і жорсткімі рухамі склалі пытанні. «Кажы, што здарылася? Дзеля чаго паклікала?» Кожная хвіліна побач з ёй была небяспечная. Ён глядзеў у яе вочы і быццам правальваўся ў багну, шалеў ад кахання і забываўся на яе здраду. Таму трэба было спяшацца, хутчэй пагаварыць, усё вырашыць і вярнуцца ў свой балкер, у сваю адзіноту і сваю цішу. Вялізныя вочы дзяўчыны прабеглі па твары Барыслава і усміхнуліся. Твар зазіхацеў ад таямнічнай радасці, як зіхацяць і пераліваюцца кветкі вішні, што распусціліся ў першыя цёплыя красавіцкія дні. Як зяе і усміхаецца сланечнік, што цягне сваю галаву да сонца з раніцы і да захаду, як ільсніцца збожжа ў поле пад лагодным і цёплым блакітам зямлі. Браніслаў здзівіўся гэтай новай хвалі кахання, што заглынала яго. Як, пытаўся ён у сябе і не разумеў, як адзін чалавек можа быць для другога цэлым светам? «Я разумею, што пакрыўдзіла цябе», – нарэшце сказала Жанна сваімі вытанчанымі пальчыкамі. «Ты скончыў будаваць дом на зямлі?» – спытала яна раптам. Браніслаў кіўнуў, зрабіў глыток напою і нават не адчуў смаку. «Я спадзявалася, што ты давязеш мяне на зямлю і, можа, дазволіш пажыць у цябе некаторы час». Барыслаў маўчаў. Цемра старога болю апусцілася на сэрца і пачала грызці святло, што распрасціралася па вантробах ад зноў прарослага ў грудзях кахання. «У мяне ёсць крыху грошай», – працягвала Жанна, – «і я аддаму іх табе, толькі калі ласка, дапамажы мне, адвязі мяне на зямлю як мага хутчэй». У яе вачах ускалыхнуўся жах. Што магло гэтак напужаць дзяўчыну, якая вырасла і ўсё жыццё правяла на арбітальных станцыях і такіх вось гарадах? Барыслаў заплюшчыў вочы, на секунду схаваўшыся ад яскравага асяроддзя ў цішы і цемры свайго розуму. Ён уздыхнуў і цвёрдымі рукамі сказаў: «Не хлусі мне, кажы ўсю праўду». Вочы Жанны запоўніліся заслонай дрыготкіх слёз, вусны задрыжалі і сказіліся ў балючай грымасе. Яна схапіла Барыслава за руку і прыціснула далонь да свайго жывата. Вольнай рукой дзяўчына адказала: «У мяне будзе дзіця». Рэшткі абароннай сцяны, якую Барыслаў старанна трымаў у сваім сэрцы, абвалілася ў адзін міг. Чароўная і загадкавая Жанна са сваімі рудымі кудзеркамі народзіць маленькае дзіця, якое будзе глядзець на гэты свет вялізнымі зялёнымі вачыма і аздабляць ягоную недакладнасць рудымі пасмамі, як робіць ягоная маці. Сэрца Барыслава задрыжала ад таямніцы, што адбывалася ў жываце каханай. І хай сабе дзіця не ягонае. І што? Ён кахае яе,
А яна народзіць дзіця, якое будзе расці шчаслівым і купацца ў ягонай бязмежнай, як космас любові і ласцы. І нарэшце дом на зямлі, такі пусты і адзінокі дом, напоўніцца жыццём і шчасцем, пра якое Барыслаў заўсёды марыў. Пасажырская платформа падняла іх на арбітальную станцыю. Доўгімі калідорамі яны няспешна ішлі да балкера. Жанна трымалася за руку Браніслава, заглядала ў вочы і радасна ўсміхалася, але далонь яе макрэла, а пальцы дрыжалі. Перад уваходам на грузавы карабель Жанна спынілася. Вочы сарамліва глядзелі ў пол, шукаючы там якой-небудзь апоры і падтрымкі. «Ведаеш, ёсць адна праблема», — нарэшце сказалі яе рукі. «Мае грошы, пра якія я табе казала, знаходзяцца ў аднаго чалавека, не надта харошага, але ён абяцаў, што ўсё аддасць, калі я дапамагу яму дабрацца да зямлі. Даруй, калі ласка, што я...» Ён сціснуў яе рукі ў далонях і не даў дагаварыць. Ігла калола ў сэрца, якое толькі-толькі пачынала жыць нанова. Чалавек, які бясконца выбачаецца, таксама бясконца будзе рабіць балюча. Але што ж рабіць, думаў Барыслаў, кінуць яе цяпер? З дзіцём? Дзіця ад яго? Проста спытаў Барыслаў. Жанна павольна пакруціла галавой. Не ад яго. У вачах яе дрыжалі слёзы. Яна маліла яго не перадумаць, аднымі сваімі вялізнымі вачыма маліла не кідаць. Барыслаў адступіў на крок назад і сказаў: «У мяне ёсць грошы, а ён хай падавіцца тваімі грашмі. Не будзем чакаць». «Ты не разумееш!» — ускрыкнула Жанна. Ён не чуў, але бачыў, як шырока адкрываецца яе рот, як задрыжалі жылы на шыі, як на кароткае імгненне паружавелі шчокі. Дзяўчына схапілася рукамі за твар, з вачэй зноў паліліся слёзы. «Гэта маі грошы, маі! Я доўгі час збірала іх. Я хацела нарэшце стаць самастойнай і не залежаць ад другіх людзей, ад мужчын. А Морлан, паганец, мы разам працавалі ў клубе, і я думала, што мы сябруем, таму даверліва распавяла пра свой скарб. І вось як усё сталася». Жанна змахнула рукавом слёзы. Губы яе выгіналіся ад злосці, болю і крыўды. Рукі і пальцы дрыжалі і складалі рэзкія цяжкія словы жэсты. «Гэта маі грошы», — працягвала дзяўчына. «І я не дазволю са мной так паступаць. Больш ніколі не дазволю. Усё маё жыццё людзі штурхалі мяне, карысталіся і кідалі мяне. І мне сорамна, што я таксама паступіла з табой. Але ўсё, хопіць. Я забяру ў Морлан свае грошы, і мы разам давязем яго да зямлі. Калі ты не захочаш больш ведаць мяне, я прыму гэта. Я аддам табе частку грошай за тваю дапамогу». Маленькая, крохкая, напужаная Жанна плакала, але была поўная рашучасці. Браніслаў прытуліў яе да сябе. Ён здзіўляўся сваім пачуццям, бо праз яе хлусню павінен быў злавацца. Але яскравая і эмацыйная шчырасць Жанны кранула яго. Яны дачакаліся Морлана і падняліся на борт. Высокі і сухі чалавек, узростам, як і сам Барыслаў, каля 40 гадоў, увесь час нахабна ўсміхаўся, крывіў вуснамі і глядзеў на Барыслава так, быццам ведаў штосьці, чаго, магчыма, Жанна не распавяла яму. Гэта вельмі не спадабалася Барыславу. Але ён толькі моўчкі сціснуў сківіцы. Успомніўся момант перад дзвярыма рэстарана, момант, калі яшчэ можна было павярнуцца і пайсці прэч. Але ж зараз ужо позна, так? Балкер падлятаў да марсавай арбіты, па якой, апрача самой планеты, круціліся вакол сонца яшчэ 4 станцыі з блокпостам. І кожны карабель, які накіроўваўся з вонкавых планет на зямлю, абавязкова праходзіў агляд. Асабліва пасажырскія. Да грузавых пытанняў амаль не было. Барыслаў скіраваў судна і павольна падляцеў у браму для агляду. Нешта ўсярэдзіне яго смылела, скручвала вантробы, балела ад прачування наступстваў сваёй памылкі, і нічога нельга было вярнуць ці змяніць. Памежнікі ўжо прасканавалі трум балкера, праглядзелі дакументы на груз і прыналежнасць Барыслава і балкера да кампаніі па здабычы руды на Мірандзе. Адзін з іх спытаў пра наяўнасць пасажыраў на борце. Тэкст пытанням адлюстраваўся на экране, і Жанна і Морлан яго пабачылі. «Скажы, што адзін ты», – прашаптаў Морлан, і Жанна пераклала. Барыслаў усміхнуўся. «Яны ўжо ведаюць, што акрамя мяне на мосціку знаходзіцца яшчэ 2 чалавека. Прыкладзіце вашы далоні, мы паляцім далей». Ён паказаў на сканер адбітка, усталяваны ў прыладавую панель. Жанна патлумачыла Морлану і сама паслухмяна прыціснула сваю далонь. Памежнікі падзякавалі і папрасілі трэцяга зрабіць тое ж самае. Морлан нерваваўся і цягнуў час.
Памежнікі ўжо зрабілі першую заўвагу. Пасля трэцяй яны накладуць на карабель арышт, а нас затрымаюць на 3 дні, сказаў Барыслаў. Пакладзі сваю далонь на сканер. Жанна перадала Морлану ўсё слова ў слова. Той усміхнуўся, прайшоўся па мосціку і раптам выняў з кішэні пісталет. Я спадзяваўся, што будзе лягчэй, усміхнуўся ён. Ляці далей, цісні неабходныя прыціскі на сваёй панелі для глухога і ляцім далей. Барыслаў усміхнуўся. Заўсёды смешна глядзець на чалавека, які нічога не ведае пра працу памежнай марсіянскай службы. Не ведае, што на блокпасце бачаць наскрозь усё і ўсіх на мосціку караблі цалкам праз камеры з цеплавізорамі. А ў браме ўсталяваны моцныя мікрафоны, якія пішуць кожны гук, які адбываецца на караблі. І што памежнікі ведаюць, хто прыляцеў на судне яшчэ за хвіліну да того, як зададуць сваё пытанне. Адзінае, што патрабуецца, не хлусіць ім, а яшчэ не быць злачынцам, працягваў Барыслаў. Вось чаму ён скраў твае грошы, Жанна. Морлан ведаў, што ты збіраешся на зямлю, і выходзіць, і пра мяне таксама ведаў, і спадзяваўся, што зможа праляцець без затрымкі. Дзе цябе шукаюць, хлопча, што ты нарабіў? Жанна пераклала словы Барыслава і паківала галавой. Яна сапраўды не ведала Морлана, якога лічыла сябрам. Той раззлаваўся, грукнуў Барыслава рукояткай пісталета па галаве, схапіў Жанну і прыціснуў дула ёй да скроні. «Вязі нас на зямлю!» – прачытаў Барыслаў па тонкіх вуснах злодзея. Барыслаў запусціў рухавікі. Памежнікі зрабілі некалькі заўваг, што адлюстроўваліся тэкстам на экране камунікацыі, але ён іх ігнараваў. Балкер панёсся прэч. Некаторы час на мосціку было ціха. Морлан адпусціў Жанну і нецярпліва сланяўся з боку ў бок. Ён лаяў Барыслава брыдкімі словамі, але той не чуў іх. У душы Барыслаў смяяўся і лічыў пройдзеныя кіламетры. Калі на адометры адлюстравалася лічба ў 1000 і яшчэ 80 кіламетраў, Балкер раптам спыніўся. Нават рухавікі прыціхлі. Морлан занерваваўся і замітусіўся. «Што ты робіш? Ляцім далей, калі хочаш, каб твой анёлік жыў!» Ён схапіў Жанну за руку. Барыслаў толькі усміхнуўся, паказаў на экран камунікацыі і ўключыў гук дынамікаў. «Балкер, род 219. Вы затрыманы памежнай паліцыяй Марса за парушэнне нормаў і абавязкаў праходжання агляднага блокпосту. Не спрабуйце збегчы. Кіраванне суднам поўнасцю знаходзіцца пад уладай нашай сістэмы. Да вас ужо накіроўваецца карабель са службоўцамі, якія арыштуюць вас і вярнуць на мяжу. Паўтараю. А калі б ты прыціснуў сваю далонь, усё было б значна прасцей», – усміхаўся Барыслаў. Жанна скончыла пераклад, і тады Морлан зароў і сілай ляпнуў рукой па сканеру. На экране чырвоным колерам успыхнула папярэджанне. Увага! Розшук! Морлан, рабаўнік і круцель, быў прыгавораны да 10 гадоў турмы, але збег з Марса і паўгода ўжо хаваўся на Цэрэры. «Зямля не выдае злачынцаў космасу, але судзіць па сваіх законах», – тлумачыў Морлан, ледзь не ўсхліпваючы. Ягоны твар непрыгожа складваўся ў гармошку маршчын на ілбе і каля рота, вусны якога дрыжалі ад адчаю. «Я быў згодны адсядзець, але толькі не ў нетрах Марса», – перакладала тым часам Жанна. «Я хацеў на зямлю, на зямлю!» Твар Морлана расчырванеўся, вены паўспухалі і пульсавалі. «Мне ўжо ванітуе ад штучнай гравітацыі, у дважэй заўсёды зачыненыя вокны. Я хачу дамоў, хачу свежае паветра, хачу пад сіняе неба!» – закрычаў Морлан і знясілена нахіліўся, абапёршыся далонямі на калені. «Я не пайду ў іх турму», – заскуголіў ён. Адчыніліся дзверы, і на мосцік уварваўся ўзброены атрад. Морлан схапіў Жанну і прыцягнуў да сябе. «Я не вярнуся ў ваш сметнік!» – зароў Морлан, выставіў пісталет у бок атрада і націснуў на курок. Браніслаў ірвануўся выратаваць дзяўчыну, але штосьці балюча пякучае ўкусіла яго за грудзі. Яшчэ і яшчэ. Напужаны чырвоны твар Морлана працягваў штосьці крычаць, але цела ягонае дрыжала і танчыла на месцы. Напалоханая Жанна цягнулася адной рукой да Браніслава, а другую прыціскала да жывата. «У жываце расце дзіця», – падумаў Браніслаў і шырока усміхнуўся. Ён намагаўся дацягнуцца да дзяўчыны, але раптам заваліўся. Праз хвіліну ён расплюшчыў цяжкія вочы. Цела Морлана, парашытае кулямі, ляжала нерухома. Побач ляжала Жанна, ўсё яшчэ прыціскаючы да чырвонага жывата далоні. Яна варушыла бледнымі вуснамі, а з вачэй беглі слёзы. «Штосьці пра дом», – падалося Барыславу, – «пра наш з ёй дом на зямлі. Які ён цяпер прыгожы», – думаў Барыслаў, а вусны шырэй расцягваліся ва ўсмешцы. Цяжкія павекі апускаліся, але пальцы яго паспелі скласці апошнія словы. «Мы з табой такія шчаслівыя ў нашым доме на зямлі».
Дзякую за прагляд. Абавязкова цісніце падабайкі, пішыце каментары і падпісвайцеся, калі яшчэ не падпісаліся. Да новых сустрэч у маёй чытальнай зале.